У ім'я возлюбленого Пана нашего Иисуса Христа. Амен. 24 жніўня свята святого Варфаломея, і на яго прыкладзе паразважаем над шляхам выбару жыццёвага паклікання. Евангелие паводле Яна. Філіп знайшоў Натанаэля і сказаў яму: «Мы знайшлі таго, пра каго пісаў Мойсей у законе і прарокі, Езуса з Назарэта, сына Юзафа». Але Натанаэль сказаў яму: «Ці можа быць штосьці добрае з Назарэта?» Філіп адказаў яму: «Ідзі і паглядзі». Езус, убачыўшы Натанаэля, які ішоў да яго, кажа пра яго: «Вось сапраўдны ізраільцянін, у якім няма падману». Натанаэль адказаў яму: «Адкуль ты ведаеш мяне?» Езус адказаў яму: «Перш чым Філіп паклікаў цябе, я бачыў цябе, калі ты быў пад смакоўніцаю». Адказаў яму Натанаэль: «Раббі, ты сын Божы, ты кароль Ізраіля». Езус сказаў яму адказ: «Ты верыш, бо я сказаў табе, што бачыў цябе пад смакоўніцаю? Убачыш больш за гэта». І кажа яму: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, убачыце неба раскрытае і анёлаў Божых, якія ўзыходзяць і сыходзяць на Сына Чалавечага». Натанаэль — гэта таксама другое імя апостола Варфаломея. Дарога распазнання паклікання, і не толькі ў ордэне. Філіп кліча, запрашае Натанаэля далучыцца да супольнасці. Гаворыць: «Мы знайшлі Езуса». Але Натанаэль сумняваецца, і гэта нармальна, што перад радыкальнымі зменамі ў жыцці, а такія змены сапраўды патрэбныя, калі мы вырашылі стаць на дарозе на вяртанне, гэтыя змены выклікаюць у нас пэўны непакой, пэўныя сумненні. І тут Філіп запрашае: «Ідзі і паглядзі». Гэта хіба найважнейшае ў распазнанні паклікання, бо сотні тэарэтычных разважанняў і заахвочванняў не заменяць практычнага досведу. Ідзі і паглядзі. У Натанаэлю няма падману, так кажа Езус, няма падману. І гэта таксама вельмі важна — стаць у праўдзе пра сябе, пра тое, што бачыш у тых альбо ў тым, да каго ты прыйшоў, і не баяцца за сваю рэпутацыю, за тое, што можам памыліцца, і не саромецца прызнацца, што адбылася памылка ў нашым жыцці. І хіба самае найважнейшае таксама адчуць, што перш чым нейкі чалавек паклікаў цябе, мяне, Езус бачыў мяне.
Езус бачыў цябе ў гэтым стане. Калі не адчуваеш, што Езус цябе бачыць у гэтым стане, не ідзі гэтай дарогай. Гэта не тая дарога, дзе можам быць шчаслівымі. Па заступніцтва святога апостола Бартламея, у якім няма падману, дапамажы нам, Езу, стаць на той жыццёвы шлях, дзе Ты нас прадбачыў, дзе мы Цябе знойдзем. Знайсці той стан, той ордэн таго чалавека, дзе будзем шчаслівымі, дзе зможам рэалізавацца ў праўдзе, дзе не будзем вымушаны жыць у хлусні і акторстве, але у шчырасці сэрца шукаць і знаходзіць Цябе, Езус, знаходзіць сябе, знаходзіць Бога і Сын жыцця кожны дзень.